Добрый день. Нечакана так я что-то зловіў натхнення, пакуль ішоў мой і эм, вырашыў запісаць вось гэтае прыватнае меркаванне. Што ж за натхненне? Апошнім часам шаноўны наш ютубчык пачаў мне падкідваць ролікі на тэму дэфіцыта ў Савецкім Саюзе. І што прыкольна, ролікі пра дэфіцыт у Савецкім Саюзе пішуць блогеры з Масквы. Ребята, не бачили вы дефициту, я вам скажу. У Советском Союзе кожны город дзяліўся на катэгорыі па ўзроўні забеспячэння. Было некалькі катэгорыяў, не помню, колькі іх дакладна было. Так вось, Москва гэта была вышэйшая катэгорыя. Москва гэта была вышэйшая катэгорыя, і туды везлі ўсё. У Москве дэфіцыт гэта было... Не, ён там таксама быў. Но у параўнанні з Оршай, выбачайце, ну это нефіга скардзіцца гэтым блогерам з Масквы. Раскажу вам свае ўспаміны пра дэфіцыт у Савецкім Саюзе. Трэба спачатку агаварыцца. Доўгі час Орша была падзелена. Была Орша як цэнтр Оршы, і там быў свой гарвыканкам. А быў раён. І вот Орша заходняя доўгі час, по-моему, до 80-х гадоў адносілася да раёна. І, адпаведна, там была свая інфраструктура, у тым ліку і гандлёвая. У тым ліку і тэлефонная сувязь там была свая, якая належала чыгунцы. Менавіта таму моя бабуля стала ў чаргу на тое, каб ёй паставілі тэлефон, калі я не памыляюся, по-моему, у 50-х годах. Але ўлічваючы тое, што гэта была чыгунка гэтым займалася, то паставілі ёй тэлефон ужо ў незалежнай Беларусі, ужо ў 21 стагоддзі. Таму што гэтую АТС па выніку закрылі чыгуначную, нас перадалі да горада, і там ёй паставілі спачатку такі радыётэлефон, а потым ужо все нормально стало. То есть чалавек больш за 50 гадоў, больш за 50 гадоў стаяў у чарзе за тэлефонам. І так было з усім. Наша сям'я, жывучая на заходняй, по-моему, мы так і не дачакаліся тэлефона. Мы у выніку пабудавалі кааператыўную кватэру ўжо ў незалежнай Беларусі, пераехалі туды і так і заставаліся ў чарзе на тэлефон. Потым, можа быць, я ўжо не памятаю, бо ту кватэру тую прадалі, можа быць, потым і паставілі нам. То есть, зноў жа, это вот мы чакалі гадоў 20-30, пакуль пераехалі, і нам ужо тэлефон гэты не надта патрэбны быў. Но этот телефон, гэта у Савецкім Саюзе лічылася нечым таким блатным. Кватэраў з тэлефонамі у Оршы реально было мало. А што ж з элементарнымі прадуктамі? Тут таксама фігня тая ж самая. Мы адносіліся да раёна. І нашу частку раёна, вось Орша заходняя, абслугоўвала чыгунка. Адпаведна, у нас не было, як это называлася, по-моему, Горпішчыторг, а потым яшчэ і Раніца з'явілася, две гандлёвыя арганізацыі, якія былі ў Оршы. Мы адносіліся да Орса. Орс – гэта аддзел рабочего снабжэння, які пры чыгунцы з'явіўся ў свой час, не ведаю калі, можа быць пасля вайны, можа быць нават перад вайной. Арганізацыя вельмі старая і да гэтай пары існуе. І вот у нас былі крамы толькі орсаўскія. Гарадскія былі ў горадзе. Нават на вакзале не было гарадскіх крамаў. То есть гэта где-то гадоў 10 прыблізна таму бліжэй да вакзала з'явіўся Мерком. Зараз там ужо Еўраопт. А так вот все да Черемушек, это все была зона абслугоўвання Орса. І абслугоўванне было кончанае. Таму што зноў жа, па катэгорыях все дзялілася, і Орша была далёка не ў вышэйшых катэгорыях. Орша была ў хвасце гэтага забеспячэння. Орша была ў хвасце забеспячэння, а заходняя увогуле не была на мапах забеспячэння.
Рассказываю. Каля станции Орша Заходняя была драўляная крама з двумя ўваходамі. Калі стаяць да яе тварам, то справа гэта была хлебная крама, а злева прадавалася садавіна-гародніна. Гэта крама нумар 4 Дор Орс. Зараз гэта крама 104, которая у доме нумар 7, яе адрас 7А па вуліцы Чырвонагвардзейскай. Гэта яна самая. Толькі тады у Савецкім Саюзе яна была драўляная. Потым яе дзеці выпадкова спалілі, калі краму ўжо зачынілі. Мае ўспаміны. Хлебная крама, у ёй самы папулярны тавар, як падавалася, была альбо мінералка у бутэлечках 0,5, альбо бярозавы сок. Гэта тое, чым была застаўлена вся крама. Хлеб там быў. Што ў Савецкім Саюзе хлебам забяспечвалі людзей. Это нормально. Бывалі і макароны. Тут таксама нормально. Мне, канешне, як дзіцёнку, ўсё больш хацелася салодкага. Марозіва мы бачылі ў гэтай краме рэдка. А самае даступнае гэта былі цукеркі альбо іріскі. Зараз бывы гэтыя іріскі, это не залаты ключик, яны былі, залаты ключик, гэта яшчэ былі нармальныя іріскі, жоўтенькія такой. А гэта былі такія пліткі ірісак, квадратикамі яны былі такімі, яны ламаліся, вот можна было па частках паламаць, прадаць. Вот ад гэтых ірісак яны пастаянна так доўга ляжалі, хто-то прыкалывался. Помню гэты іріскі скіс, ад яго пломбы вылеталі. Ну, ад яго і малочныя зубы вылеталі, паверце, бо ён быў такі, это была такая, не знаю, гума, да, то есть яе трэба было рассасаць перад тым, як жаваць, бо все вылетало, все, што ў роце ёсць. И были яшчэ цукерки, вот это вот те цукерки, которые были постоянно доступны, были яшчэ цукерки, подушечки. По-моему, яны нават на развес некаторы час продаваліся. Но я запомнил у коробках таких квадратных, не знаю, як зараз хлоп'я продаются, да? Где-то я ужо, калі рынок нормально прыйшоў у Беларусь, где-то я знайшоў гэтыя старыя подушечки і пакаштаваў іх. Як мы іх ели, як мы маглі іх есці ўвогуле. Яны ж падла салёныя. Реально, унутры у іх было нейкае варэнне, джем, павідла, что-то такое прымітыўнае. А звонку яны былі, ну, нечым, некое такое, ну, нешта з цестом там было, да, зверху, и вот гэта вот цесто, оно было такое пористое и соленое чамусьці. Цукрам зверху не посылали, про глазурь никто нават и подумать не мог. Шоколад для нас было что-то неверагоднае. У гэтых крамах шоколада амаль не было, но былі карамелькі, да, вот карамелькамі мы перабіваліся, калі хацелася салодкага. Гэта была вялікая узнагарода, калі ты нешта хорошее зробіш, то бацькі табе, ці бабушка можа даць табе цукерачку, вот карамельку, сасульку, так мы іх называлі. Да, я бачу, што на дзіва, хаця мы не анансавалі гэты стрим, на дзіва ёсць нават гледачы, калі што, ваши каменты былі б карысныя, калі б вы написали комментарий. Да, вот Вожик Патриот написал. Памятаете полиции 3-літровых слоиков с бярозовым соком? Во, Вожик Патриот, вы крышечку поздней подключились. Я в самом початку сказал, вот у хлебной краме гэта был основный товар. Заходишь туда, и одни полиции с бярозовым соком, потому что, ну, пустые полиции кепска глядятся, а вот яны наставляли тады. Вот, гэта справа крама. А злева крама, Орсовская, 4, да, теперь 104. Это была садавіна-гародніна. Боже, як там воняло вечно. И я туды амаль не заходил. Там таксама в основном стояли гэтыя банки с соками березовыми. Але акрамя таго, там яшчэ воцат продавался. Вот полова банкаў стояла, а полова воцату у бутэльках стояла. Товару там было реально мало. Потому что, ну, свежей садавіны, свежей гародніны, ну, не умели яны назапашваць. Каб вы разумели, я першы раз бананы пакаштаваў, калі ляжаў у Витебской областной больнице. Не помню, чаму мяне там дзіцячае нешта отправили. И вот моя бабуля, у яе родня была ў Москве, бабуля по бацькоўскай лінії, у яе родня была ў Подмосковье, цяпер гэта ўжо Москва. Там вёска нейкая, якую далучылі до Москвы. И яна адтуль прывезла бананаў. Пакуль яны з Москвы даехали до Оршы,
Пакуль яны прыехалі да Віцебска ў бальніцу да мяне, яны сталі каласальна карычневымі. Мае ўспаміны пра бананы гэта нешта падобнае на какашкі. Маленькае і карычневае. Калі я ў нармальным жыцці ўжо пабачыў бананы жоўтыя і вялікія, у мяне ламалася нешта. Я не мог зразумець, як бананы. Я ж бачыў бананы, бананы не такія. Я ж бачыў бананы, но затое пакуль яны даехалі да Оршы, а потым да Віцебска, яны сталі вельмі салодкімі, прям вельмі салодкімі, такімі нават падгніўшы салодкімі. Вот. Но працягваю далей. Вот спачатку я просто опісваю, як гэта выглядала на заходняй. Вот две крамы. Одна хлебная, другая садавіна-гародніна, у которую мы амаль не хадзілі. Далей ад крамы, гэта зараз па вуліцы Станцыённай, там ёсць трохпавярховы домік, вот там таксама такі прям гандлёвы квартал. Там таксама было две крамкі. І пасярэдзіне адна дзверка. Хто на заходняй, можете падысці туды і пабачыць, як гэта выглядала. То есть зараз гэты будынак і гэтыя крамы засталіся, толькі там не гандлююць нічым, да? Яны пазачыняліся. Іх спрабавалі здаць у аренду, ніхто не ўзяў. Вот. Становішся тварам да гэтай вот дзверы паміж крамамі. Гэтая дзвер паміж крамамі, гэта была у лепшыя часы Савецкага Саюза кафе-морожанае. Я яго не застаў. Дакладней, я застаў, але там ужо прадавалі чарніла на разліў. І там пастаянна тусавалася адпаведная публіка. Калі там прадавалі морозіва, я не помню. Пірозіва там было. Вот это вот я дакладна. Там ужо прадавалі чарніла на разліў, і пры гэтым пірожнае. Вот некая з бабуля ў мне аднойчы там купляла пірожнае. Пірожныя на дзіва былі. Пазней пра пірожныя, да? Іх было мала, і яны былі вечна аднолькавыя. Альбо гэта былі карзіначкі. Да, корзиночки были, да, и, не трубочки, это, заварное. Вот гэтыя два вида пирожных. Потом з'явіліся яшчэ і бісквіт. Бісквіт былі класныя, заварное я просто обожал, эклеры, по сутнасці, да, і зараз мне з дзяцінства яшчэ засталася прыязнасць да эклераў. А вот корзиночки, гэта было таксама нешта дзіўнае, там была куча крэма, и оно все такое, и оно чомусь было неспалучаемое. Это была такая печенька унізе, у выглядзе корзиночки. Туды наливалася нейкае такое вот таксама варэнне типа видла, и вот яно выбівалася з агульных смакаў. Но, тым не менш, вот дошли мы до гэтай крамы. По-моему, яна называлася 22-я. У народзе яе называли молочная, тому что злева, зноў жа, вот мы глядзім у дзверы этой вот кафе-мороженого, где чарніла прадавалі, злева была молочная крама, вельмі вялікая. Справа была прамтаварная крама. Вот прамтаварная была завалена заўсёды, бо там ніхто ні хера не купляў. Бо Орс прадаваў свае тавары, походу даражэй, і там ці што, і оно там ляжала просто. Я помню, ўжо пасля Савецкага Саюза там нават тэлевізор стаяў, што ў Савецкім Саюзе была рэдкасць. На тэлевізары былі свае чэргі, у которых можна было таксама па 10-15 гадоў прастаяць. Вот. І калі я бачыў, што тэлевізар у вольнай продажы, гэта вот мяне таксама здзіўляла. А чаму яна была поўная? Таму што ў свой час туды паназавозілі дываноў віцебскай вытворчасці, не ведаю, ці ёсць зараз, да, напэўна, віцебскія дываны і зараз ёсць. І гэтыя дываны нахер нікому не патрэбны былі. І вот вся крама была забіта дыванамі. І была паліца з абуткам. Калі мы з мамай перад школай ішлі падбіраць дзіцям абутак, то бок мне і брату, мы спачатку заходзілі туды. І ніколі ні разу мы там нічога не падбіралі. Ні разу там нічога не падышло. Вот, потым ужо ехалі ў горад, бо ў горадзе яшчэ можна было што-то знайсці. Вось гэта выраз паехаць у горад для жыхароў заходніх гэта было паехаць у тым ліку і на закупкі. Бо орсаўскі хлеб это была свая песня. У Орса был свой хлебзавод, яго не так давно знеслі, у гадоў 5 таму, да, там цяпер гандлёвы цэнтр вялікі. Вот, мяне здзівіла, я ехаў у аўтобусе, калі яго зносілі, і нейкі дзедуля, едучы ў аўтобусе, гаворыць: а там же, хлебзавод зносят, там же такі смачны хлеб быў. Я не ведаю, як вот у старых людзей мяняецца памяць, таму што гэты орсаўскі хлеб,
Ніхто не хацеў браць. Яго бралі, таму што гэта было неабходнасць. Нам жраць было не было чаго. Крышачку пазней яшчэ патлумачу чаму. Мы вот менавіта адтуль пашла беларуская фішка, жраць макароны з хлебам, бульбу з хлебам, таму што просто трэба было напіхаць страўнік. Это сёння дзіцёнак можа выпендрывацца: ой, мама, ты мне не тую, ты мне кепскую сасіску паклала, і она не смачная. Ідці твою мать, за любую сасіску з братам мы маглі пабіцца. Потому что, ну, просто мяса было мало, да. Ну вот, заходим у левую краму номер 22, по-моему, она так называлась, молочная крама. И там тая самая пустота, тая самая, те же самые банки с соком. Але она называлась молочная, и там сапраўды продавали молоко, да. Но подвоз молока был, по-моему, ну, приблизно так, приблизно у 9:30 раніцы. І не факт, што яго прывязуць у 9:30 раніцы. Маглі прывезці не па графіку, маглі проста збіцца з графіку. Але раз у 9:30 прывозяць малако, то з 8 раніцы, а ў 8 раніцы адчынялася крама, все пенсіянеркі раёна выстройваліся ў чаргу за гэтым малаком. Для мяне гэта быў адзін са страшных, маць яго, успамінаў. По-мойму, я пайшоў у першы клас ужо, і мы патрапілі ў другую змену вучыцца. Ну, у дзяцей было шмат, школа была невялікая, 14-я. А малако было неабходнае. Ну, дзецям патрэбна малако, адназначна. Ды і на малацэ шмат страваў можна зрабіць, вельмі танных, да? І вот мы прыходзім, да, бабуля моя прачыналася першай, бабуля па матчынай лініі ўжо. Яна ішла к 8 гадзінам туды ў краму, станавілася ў чаргу, і яна была далёка не першай у чарзе. Потым у 9 прачынаўся я, таму што мне ў другую змену, брату ў першую. Прачынаўся я ў 9. Пасля вельмі хуткага туалета мяне адпраўлялі стаяць у чаргу. Я ішоў у чаргу, заменяў там бабулю. Бабуля ішла домой, таму што ў 10 это быў страшны наркотык. Пачыналі паказваць рабыню Ізауру. Ну і там всю вось гэтую ахінею бразільскую. Вельмі смешна было, што не ва ўсіх бабушак былі ўнукі ў гэтай чарзе. І таму тыя бабушкі, которые хадзілі глядзець рабыню Ізауру, яны потым вярталіся і расказвалі тым, хто стаяў у чарзе, што там адбылося. Это, знаете, тады ж была вот эта вот фишка, да, что у Бразилии, у Мексики, у бедных районах может не быть лядоўні, але будет телевизор, потому что однозначно все будут глядеть рабыню Ізауру и Тропиканку и все вось гэтую ахінею, потому что это просто наркотик был, да. Вот. Чаму для меня это была страшная чарга? Потому что у меня не было гадзінніка, я не разумеў, колькі я адстаяў у чарзе. І мне постоянно здавалася, что я спазнюся ў школу. І аднойчы я кинул нафиг эту чаргу, потому что я не зрабіў там уроки некие, и вот я пошел домой. Ну, хорошо, суседка эту чаргу захавала, бабуля прибегла туды ў паніцы і зноў стала у чаргу за молоком. Я да чаго гэта распавядаю? Таму што, глядзіце, якая хітрасць. Зараз вожык я дагавару вот гэты момант. Глядзіце, якая хітрасць. У Савецкім Саюзе по-дурному, реально по-дурному былі зроблены спецыялізаваныя крамы. То есть не было універмагаў, ну, у цэнтры былі, да? У нас не было універмагаў, якія вот заходзіш і адразу все купіў, да яшчэ і з тележачкай, да, вот як зараз. И на кассу привез, сам все выклал, да, все оплатил. Не было такого. И у центры, и у нас на заходней была хлебная крама, садовина-городнина крама, промысловая крама и молочная крама. Каб накормить детенка за раніцы, бабушке трэба было выходить, ісці у одну краму, там куплять хлеб и максимум макароны, а потом ісці в другую краму и там куплять молоко, а может быть масло со сметаной, так само редкий продукт. И, ну, а про мясо я уже не говорю. Мясо крышечку позднее расскажу. Вот, то есть и у кожнай гэтай краме даводзілася стаяць у чарзе.
Вот так прям праходзіла жыццё савецкага чалавека. Адзін знаёмы, у якога трое дзяцей, якіх ён вырасціў у Савецкім Саюзе, мне неяк сказаў: "Што не магу дараваць камуністам, гэта сколькі часу я прасрал у гэтых чэргах. Колькі часу майго маладога, колькі маладосці проста сышло ў нішто, стоячы за малаком і ўсімі астатнімі прадуктамі, каб накарміць дзяцей". Вожа, гляжу, што ты, але ж пры ўсім тым у вёсцы была вялікая крама, было кафэ і быў бар, нічога, што ніякага асартыменту. Цяпер усё пазачынялася, засталася адна маленькая крама. Ну, я не ведаю, пра каторую вёску ты гаворыш. Калі пра заходнюю казаць, то да, у нас былі вось гэтыя крамы. І яны, што значыць пазачыняліся, яны збанкрутавалі. Таму што потым вось гэтая крама 104, ну, которая была 4, цяпер стала 104, яна стала універсальнай. І асобныя крамы вось гэтыя, у которых трэба было стаяць у чэргах, просто сталі непатрэбныя. Цяпер на заходняй ёсць вось гэта Орсаўская 104, ёсць шапік прыватны, ёсць крамка прыватная, і вось гэта задавальняе ўсіх. Там можна прыйсці і ўсё купіць, да? Гэта рынок. Рынок прадыктаваў так, каб гэта змянілася, а тыя невыгодныя крамы пазачыняліся. Працягваю. Вярнёмся. Яшчэ там жа ж, у тым жа квартальчыку гэтым, дзе была малочная крама, там жа быў шапік такі, мне падавалася, што ён тады піхнеш і разваліцца, але да гэтай пары стаіць. Прыбудова да сараяў драўляных. Там здавалі бутэлькі, калі яны былі свабодныя, таму што бывала такое, што малако табе могуць даць толькі калі ты аддасі бутэльку, да? Быў дэфіцыт тары малочнай. І была яшчэ драўляная крамка, там зараз прадаюць гэтыя, як іх называюць, бытавую хімію, а тады прадавалі чарніла. Ну, ввогуле алкаголь розны. Ну і як бы алкаголікі хадзілі туды. Ну, потым алкаголь мешаўся, там у выніку ён пачаў прадавацца ў кожнай краме, і асноўны алкаголь гэта было, канешне, чарніла талачынская. Цяпер вяртаемся да гароднінавай крамы. Я там бываў рэдка, як я сказаў, да? Ну, таму што там не было чаго, да? Там увогуле нічога не было. Ну, я не знаю, можа быць, там прадавалі кіслую капусту, можа быць. Ну, мы самі салілі кіслую капусту, эту квасілі ўсёй сям'ёй, і гэта, дарэчы, была неабходнасць. У мяне прыемныя ўспаміны ад гэтага працэсу. Калі ўсёй сям'ёй збіраліся ў бабулі па бацькоўскай лініі, яна ў бараку жыла, і там такая прастора была хорошая, дзе можна было бочку гэту захоўваць. Бралі драўляную бочку, бралі такую шынкарку, як яе называюць, ручную, і вся сям'я пачынала шынкаваць гэтую капусту, морку, ўсё гэта дадавалася, і гэта некалькі гадзін было, пакуль мы нашынкоўвалі ўсю бочку. Дзе бралі капусту, ну, бацькі бралі яе там, у той краме, капуста там бывала, не ведаю, ці часта, но бывала. У бацькі быў матацыкл з каляскай, ён ездзіў на рынок, дзе ўжо прыватнікі прадавалі, там бралі, прям мехамі бралі капусту, ну, і бульбу бралі мехамі, там же ж. І это нашынкоўваліся. Праз месяц-два гэтая капуста ўжо станавілася кіслай, ўжо нармальна можна было спажываць. І мы трымалі яшчэ ў горадзе свіней, бывала. І самае прикольнае было, калі білі свінню, то гэта ж было, это свежанінка, это вся сям'я збіралася, адразу там все это смажылі, і з гэтай капустай. Вось гэта прыемны вельмі ўспамін, да? Але вяртаючыся да крамы садавіны гароднінай. Аднойчы вечарам прыходжу я са школы, нагадаю, я вучыўся тады ў другую змену, і бабуля па матчынай лініі гаворыць: "Бяжы хутчэй да бабулі той па бацькоўскай лініі, там стаяць у чарзе, бяры эти самыя падручнікі, там будзеш рабіць хатняе заданне, ну там нешта". Я прыбегаю туды, аказваецца, па заходняй пайшоў слух, што сёння вечером выкинут, это термин означал, что з'явится на прилавках, з'явится у продажи, советский термин, народный. З'явится у гэтай краме садавіны гародніны бульба, якую можна на зіму закупіць і нікуды не ехаць, ні на якія рынкі, нікуды у вёску не трэба ехаць, а закупіць адразу там. Слухайте, там собралося сотні людзей.
Прычым не каля самой крамы, бо тады перакрылі дарогу, сабраліся за крамай, ззаду. Туды ж вынеслі вагі такія здаравенныя, не знаю, там утраёх іх трэба было цягнуць. І мы стаялі. Мы сталі ў гэтую чаргу, напэўна, ў 5, таму што маці прыйшла з работы трошкі раней, ведаючы пра тое, што будуць даваць бульбу. Бацька, як толькі прыйшоў з работы, адразу ў чаргу, ну і я са школы меня туды адправілі. І стаялі мы некалькі гадзін. Просто тупо стаялі, а людзей ўсё болей і болей. Гадзін у 7, напэўна, таму што 8 крама зачынялась, а можа і пазней. То есть, грубо кажучы, перад самым закрыццём крамы гэтую бульбу выкідаюць у продаж. Выглядала гэта прыблізна так, што адна прадаўшчыца, здаровая такая жанчына, яна просто на пляшо так мех бульбы ўнутры скінула, і з гэтым мехам выйшла на задні двор крамы, скінула яго, і все зразумелі, всё, пачынаецца. І весь гэты натоўп вот так вот да гэтых вагаў. І мяне, дзіцёнка, тады ледзь не задавілі. Там такі крык быў дзіцячы, таму што ўсе ў гэтай сітуацыі былі. Нас просто не заўважалі, мы былі маленькія, і вот людзі, калі сунуліся туды, як там ні аднаго дзіцёнка не задавілі. Это просто дзіва. А чаму мы туды папёрлі? Чаму дзяцей туды пагналі? Таму што ў адны рукі давалі пэўную колькасць бульбы. Тое самае было і па малаку. У адны рукі давалі пэўную колькасць малака. Тое самае і па хлебу, і па макаронах, і па ўсім. Вот так вот было. Зараз адкажу на пытанне. Пра аршанскі крамы не ведаю. Это просто ўспамін пра мінулае. І што сталася цяпер? Падаецца, гэта было характэрна амаль для ўсіх рэгіёнаў Беларусі. Мяне здзівілі, пра іншыя рэгіёны, мяне здзівілі чашнікі ў свой час, бо там не было орса. Але моя родня працавала якраз на гандлёвай базе, таму ў іх все было. Вот, а тыя, хто працавалі ў гандлі, у іх заўсёды ўсё было. І гэта можа быць другая тэма, но гэта тэма пра савецкую карупцыю. Калі які-небудзь савкадрочер распавядае, што ў Савецкім Саюзе не было карупцыі, яна паўсюль была там в Савецкім Саюзе. Пачынаючы ад вахцёркі дзе-небудзь на заводзе, заканчваючы тым больш гэтымі крамамі, таму што ў людзей быў доступ да дэфіцыта. Другое пытанне. У бабулі быў вялікая скрыня ў пуні, і ў ёй шмат солі, у лепшым выпадку і палянвіца да святаў. Да, лепшая крама. Да, мы ўсё спрабавалі рабіць сваімі рукамі. Чаму нашы маці да гэтыя пары робяць закаткі? Хаця гэта не надта выгодна. То есть, зразумела, калі у тебя ёсць нейкі рэцэпт аджыкі афігенны, то класна яго закатаць. Але агурцы і памідоры прасцей купіць. А нашы мамы і нашы бабушкі да гэтыя пары катаюць гэта ўсё. Гэта ўсё вот спадчына таго галоднага часу, што зімой фіг ты дзе купіш памідоры і агурцы. Таму лепш вырасцім і закатаем. Наша сям'я ў гарадскіх умовах трымала свіней, трымала курэй, трымала трусоў. І агарод, который я вот зараз з жахам думаю, прям каля чыгункі людзі, і да гэтай пары некаторыя трымаюць агароды прям каля чыгункі, дзе ездзяць дизель-цягнікі, которые дымом вось гэтым дизелем прям, это ж такую атруту вырошчваюць. А мы гэта вот, да. Моя самая нелюбимая праца была это збіраць малычай, дзьмухаўцы, которые яшчэ не жоўтенькі толькі-толькі, да? Дзьмухаўцы збіраць для трусоў. Як я не любіў гэта. Нудная такі занятак. Ну вот мы заўсёды трымалі гаспадарку, потым взялі лецішча, і да лецішча яшчэ адзін участак, які цалкам засожвалі бульбай. Всё адно яе не хапала, бо сям'я дастаткова вялікая была, мы ж і для бабуляў з дзядуляў гэта раскідвалі, да? Вырошчвалі все, што маглі вырошчвалі, таму што рэальна гэта ўсё не дастанеш. Але пра мяса. Пра хлебную краму я распавёў, пра садавіну гародніну распавёў, малочнае распавёў. А дзе ж мяса? А мяса амаль не было. Реально, дастаць мяса амаль не было магчыма. Да нас яно прыязджала, просто вот па астатачным прынцыпе. Таму, пакуль бабуля стаяла ў чарзе за малаком, дзядуля сядаў на аўтобус і ехаў у цэнтр, дзе можна было хоць нешта знайсці. І што-небудзь, гэта, напрыклад, сінія куры. Мы вельмі здзіўляліся ножкам буша,
которые з'явіліся ў постсавецкі перыяд. Іх сапраўды ці ножкі Буша Амерыка дасылала ў якасці гуманітаркі у постсавецкія краіны. У першую чаргу іх дасылалі ў Расею. Беларусь як бы не настолькі былі патрэбныя гуманітаркі ў гэты час. Там на дзяцей Чарнобыля много было чаго, а нам, дзіцям чыгуначнікаў, як бы ножкі Буша не патрэбны былі. Да нас яны прыязджалі ўжо са Смаленску, як перапрадажа. Моя маці таксама ездзіла ў Смаленск, брала вось гэтыя брикеты здаравенныя, альбо ножык Буша, альбо селёдкі нейкай там прывозіла. І вот для нас быў шок, што ў курэй могуць быць такія ногі. Таму што мы бачылі курэй на прылаўку, гэта былі тошчыя куры. Это было такое мясо, которое не разгрызеш. Чаму так? А таму што і іх расцілі для яек. Не было бройлерных курэй амаль што ў Савецкім Саюзе. Яны былі немэтазгодныя. Чё, вы хочаце мяса жраць? Да ну нафиг, ешце яйцы. Мы з яичнай курыцы больш доходу атрымаем, да больш карысці атрымаем. І вот, хаця яек таксама было хер дастанеш. І вот гэтыя куры, прычым, калі такую курыцу атрымлівалася даставаць, што моя маці рабіла? Яна спачатку курыцу варыла, бульён варыла. З бульёна рабіла суп, і ў супе не было мяса, там быў толькі бульён. А потым гэтую курыцу з супа даставалі і альбо крышылі і рабілі плоў, ну, беларускі плоў, бульба і... То есть, ну, гадаваўся як нармальны плоў, але замест рыса была бульба. Вот. Альбо смажила. І калі яна смажила нам вот эту лытку маленькую, няхай, яна яшчэ больш ужималася. Вот. Но для нас гэта было шчасце. Смажаная курыца, о, это круто. Што, праўда, на святы, альбо калі нешта атрымлівалася даставаць, то была крутая, ну, на Новы год, звычайна, да? Альбо на дзень народзінаў чый-небудзь. Тут ужо бацькі нашы круціліся, як маглі, каб дастаць прадуктаў. Вот, моя маці гатавала курыцу на бутэльке. Офігенны рэцэпт. Наши куры-гриль, которые зараз вельмі доступны, не параўнаюцца. Но это позитивный момент дефицита, да, что калі нічога няма, то люди становятся такими умельцами. Ты ж закатки, я фиг калі-небудзь заняўся бы закатками. Вот. И жонкой своей, калі будзе забараняць буду, да, вот их же не адвучыш. Ну ладно, вяртаемся до мяса. Колбаса. Это был такі дефицит, что капец. При тым, что у Оршы свой мясо-консервовый комбинат. Консервы достать можно было. Консерваў было дастаткова шмат нават, но просто яны патрэбны былі, калі ў паход едзеш, на рыбалку куды-небудзь, да? Альбо пра запас. У меня бабуля по бацькоўскай лініі, яна все чакала вайну, бо яна яе так трошку застала. Так у яе таксама вот вожык, як і у цябе, была і соль была, і запалкі у яе былі. Вот моя колекцыя карабкоў ад запалак пачыналася з таго, што бабуля в свой час запасіла. І крупы у яе былі, і макароны, то есть яна все просто складировала, у яе была такая магчымасць. І цукар калісьці яна мешками купляла, каб где-то складировать, да. Ну, мешками купляла, доставала, а не купляла, да. Хер ты мешок цукра купиш у Советском Союзе. Вот. И вот, моя бабуля, зноў жа, по бацькоўскай лінії, которая мела родзічаў у Москве, яна мне адтуль, нагадваю, хто прапусціў, тым больш, што яна мне ў свой час прывезла адтуль бананы, я першы раз з Москвы паскаштаваў. Яна туды ў Москву ездзіла за аршанскай каўбасой. У Оршы аршанскай каўбасы амаль што не было. Амаль што. Яе рэдка выкідвалі перад святамі. Бабуля ехала в Москву, там наведвала своих старых родичаў, там купляла колбасу, и аршанскую колбасу привозила в Оршу, и мы ели аршанскую колбасу, привезенную из Москвы, бо в Орше яе хер где знойдзеш. Потым ужо калі пачалася часы адноснай дэмакратыі, вось гэта вот незалежнасць, калі з'явілася, тады з'явіліся фірмовыя крамы мясакамбіната. Першая крама адкрылася прямо насупраць мясакамбіната. Тады Картошкін такі быў легендарны дырэктар мясухі. Господі, якія там чэргі былі, господі. І гэта таксама са школы прыходзіш, з мамай тачечку бярэш і пашоў пешком да гэтай крамы праз лес.
Да, но там уже колбасу можна было дастаць. А ў Савецкім Саюзе колбасы амаль не было. Нехта можа сказаць, і я такіх людзей чуў: "Что ты гонишь? Была колбаса!" Да, у Оршы была аршанская колбаса. Пагаджуся з вами, з людзьмі выключэннямі. Музей Млын, который сёння музей Млын, быў спецкрамай. Там атаварваліся камуністы, там атаварваліся партыйныя, работнікі выканкама і гэтак далей. Там была і каўбаса, і, блин, і ікра, і все, што хочаш. І шпроты былі, і, ну реально, выбор тавара быў паўнавартасны. У 91-м, не, трошки раней, у 90-м годзе, калі пачаліся вот эти вот ужо бунты рабочие, да, калі пачалі тачкамы ствараць там і все такое, краму гэту зачынілі на патрабаванне з тачкама. І камуністы ездзілі машинамі у вёску, господи, як же ж, Терентеева, да, по-моему, Терентеева. Ну вот, як ад мясакамбіната выезжаешь, яна налево, да, вот, ездили туды приезжала машина за место этой крамы, и там их отоваривали вот по коммунистычных гэтых квотах. Вот, а так мяса было фиг достанешь. Таму и трымалі и трусоў, и зайцоў, этих самых, и курэй, и гэтак далей. И бацька яшчэ быў паляўнічым. Ён яшчэ прывозіў рыбу было цяжка дастаць таксама, пакуль у Смаленск не пачалі ездзіць ужо ў часы рыначныя. Вот. Адкажу на пытанне. Гэта так вышні збіралі на практыцы ад школы, каб адпраўляць у Москву. Вішні, ну, можа быць, мяне гэта не застала, але ягадамі я барыжыў ужо ў сваё задавальненне. Я як дзіцёнак 90-х, і плюс наша сям'я ў гэтай цяжкіх умовах спрабавала будаваць вось гэтую кааператыўную кватэру, то на маіх вачах, ну, былі прыклады, як людзі спрабуюць гандляваць, то я з 11 гадоў на рынку, дарэчы. Я амаль не памятаю каўбасы з крамы ў тыя часы. Во-во-во! Амаль усё самі рабілі і потым пад столлю вэндзілі. Да, вот калі свінню забівалі, мы таксама рабілі з пальцам піханую каўбасу, і заўсёды гэта гаварылася: гэта на Новы год. Но ўсё адно, конечно, адчуванне свята было, калі свінню білі, бо мой бацька цудоўна смажыў мазгі свінячыя. У мяне так не атрымліваецца. Вот, цудоўна смажыў, і калі свінню раздзелвалі, дарослыя сядалі пад гарэлачку смажаніну есці, нам давалі спачатку мазгі на дваіх з братам, а потым ужо бярыце са стола, што хочаце, да. Вот, і рыбу, асноўная рыба гэта была тая, што ў рэчкі злавілі, да. Таму і хадзілі ў грыбы, таму хадзілі ў ягады, бо купіць не было чаго, да. І зноў жа, да чаго я гэта ўсё кажу, што, блин, это я паглядзеўшы, як няшчасныя сучасныя блогеры маскоўскія перажывалі, якія ў іх былі дэфіцыты. Ідзі вашу мать, якія у вас у Москве дэфіцыты? Орша заходняя, водзе дэфіцыт. Што я хацеў яшчэ дадаць? Што ж я хацеў дадаць? Ну да, про бутэлькі, што бутэлькі здаваць трэба было адназначна. Это вот малако не можаш атрымаць, пакуль не здасі малочную бутэльку. Это просто катастрофа. А быў час, што хадзілі з бидончыкамі за малаком і за сметанай, таму што не было ввогуле тары, і табе налівалі ў тваю тару. Это прям прыкол. Вот, это вот тое, што зараз так экспромтам узгадалася. Можна яшчэ нешта там прыгадваць, не ведаю, ну вот як шоколадки пачалі возить со Смоленска, да, но это, зноў жа, это уже рыночные часы. Вот у рыночные часы мы позбавились дефицита, мы пачалі жрать, блин, нормально. То есть лытку курыную цяпер можна было з'есці нормальную, хотя мне и не падабалася, что маці спачатку яе варыць, потым абсмажвае, каб две стравы з адной лыткі зрабіць. Но тым не менш, это реально голодное дзяцінства, блин. А што ўжо казаць там про лядоўню, про стиральную машину. Я памятаю, у нас стиральная машина была. Яна лічылася машинай аўтамат, але пры гэтым, калі маці стирала, яна спачатку на дошцы, гэта вот на такой, у вёсках такія я бачыў яшчэ, да? Спачатку на дошцы гэта адсцірвала ўручную,
а потым толькі закидывала туды і там, конечно, шуміха ад гэтай машынкі было. Господи, якое шчасце, што Савецкі Саюз разваліўся. Якое нахер шчасце. І вот яшчэ адзін момант узгадаўся мне пра самае лепшае мороженое у Савецкім Саюзе. Ностальгатары вось гэтыя любяць узгадваць, якое смачнае было, які смачны пломбір быў. Ребята, а вам что, было з чым параўноўваць? У вас один вид, блин, пломбира, и то может быть в Москве, да? И вам падаецца, што ён смачны. Я пломбира у Савецкім Саюзе не бачыў. У мяне, калі прывозілі ў малочную краму, што бывала рэдка, альбо белае морозіва ў стаканчыку вафельным, альбо карычневае морозіва ў стаканчыку вафельным. Яно было яшчэ радзей. І гэта было вельмі рэдка. І параўнаць нам не было з чым. А смачнае яно вам падавалася, таму што вам тлушчаў не хапала, мяса не хапала. Таму малочны гэты тлушч у мороженым вам падаваўся шчасцем. Сёння у мяне няма жадання мороженое есці, але калі я месяц не паем мяса, мне любы белок будзе смачным. Раскажу вам гісторыю. Ёсць у мяне адна знаёмая, і яна вельмі любіць сваю маму. Мама, вот я не ведаю, ці жывая яшчэ. Мама перажыла і вайну, і даваенны голад, і пасляваенны голад. І вот калі яны збіраліся сям'ёй за сталом, гэтая ўжо бабуля, и она распавядала: ай, шо ваши колбасы, шо ваши эти рыбы. Вот у нас у дзяцінстве было, ільняное масло. Яны ў вёсцы самі там где-то давілі, не ведаю як это, но тым не менш. Вот калі маці нам прыносіла ільняное масло, яна полівала хлеб гэтым ільняным маслом, гэта была такая смакота, гаворыць бабушка на кожнай сямейнай пасядзелцы. І гэтую бабушку все вельмі любілі ў сям'і. І сям'я дамовілася і знайшла ільняное масло. І зроблена по тым же самым рэцэпце, ну, а што там за рэцэпт? Сидзі і даві, да? Без всялякіх ГМО, без всялякіх добавок, все, вот чисто тое самае. І на дзень народзінаў гэтай бабулі падарылі, гаворыць бабушка, ты вот так узгадваеш про гэтае вот масло, алей ільняны, то мы табе прынеслі. Давай польем хлеб, и ты покаштуешь. И у бабушки аж слюна потекла, и она так узрадовалась. Ёй полили хлеб гэтым ільняным алеем, и она укусила гэты хлеб и сказала: идти твою мать, якая брыдота. А чаму ж тады ёй у дзяцінстве падавалася, што гэта смачна? А таму што жыроў не хапала. Арганізм любы жир успрымаў як велізарную смакату. Вось вам і пломбір, самы смачны, самы лепшы ў Савецкім Саюзе. У вас не хапала жиров, таму і пломбір вам быў офігенна смачны. Я у пачатку гэтага ролика казаў, я пакаштаваў цукеркі-падушачкі у дарослым жыцці. Выпадкова яны знайшліся. Яны ж, падла, салёныя, вось гэта абгортка іх салёная была. А ў дзяцінстве я гэтага не заўважаў. У дзяцінстве мне любы цукар быў за шчасце. Таму што просто не хапала гэтага ўсяго. Таму сёння, поверьте, это шчасце, што Савецкі Саюз разваліўся. Это для нас вялікае шчасце. Шкада, што нас ведуць зноў у той бок, но цяпер ужо, конечно, до такога не давядуць у любым выпадку. Так што аллилуйя, што мы живем хоць у такой абмежаванай дэмакратыі, у такім абмежаваным рынку, но ўсё ж таки ўжо не в Савецкім Саюзе. Вожык патрыёт, якое морозіва, сгущенка вароная ў печцы. Прикольней. Мой бацька где-то купил формочки для карамелек. Мы рабілі самі цукерки. Я не памятаю, як это ўжо робіцца. По-моему, цукар робіцца сироп такі, да, потым яны металлічныя такія складаюцца, гэтыя формочки, аккуратно заливается, вставляются запалки, ну, потому что палочек не было никаких, да, вставляются запалки, все это в духовку, и там хвилин по скольки-то доставали, и это вот наши цукерки были саморобные. Карамелька, просто карамелька. Дякую всем за увагу. Пишите комментарии, калі вам есть что сказать, а я упэўнены, что шмат каму ёсць што сказаць на тэму савецкіх дэфіцытаў.
Блін, ну знову ж повторю, чому я записав цей ролик? Тому що YouTube мне почав подкидывать ролики про советские дефициты, где московские блогеры плачутся, як им хреново было з дефіцитами. Московские блогеры, що ви плачетеся? Ось вам приклад. Орша заходняя, блин, калі каб дзіцёнка накормить, трэба некалькіх гадзін по розных крамах бегать по району, як ашалелы. Так что пишите свои ўспаміны. Дзякуй вялікі за увагу. До побачення.